А ты у Беларуси террорист или экстремист? Не экстремист. Экстремист. Мгм. Я уже террорист. Ну ты увогуле так 10 гадоў амаль. 10 гадоў. 9 год, 9 месяцаў, 18 дзён. Трымаць язык за зубамі адносна свайго сексуальнага жыцця. Раз. Бок мне ДНЖ ў Польшы не далі, вінавата Ціхановская. Я працу не знайшоў у эміграцыі, вінавата Ціхановская. Ну, прывітання, Здароў. давно не бачыліся. Рады пабачыцца. Як тебе ўвогуле Варшава, як тебе, не ведаю... Свабода. Свабода, да. Цудоўна, Варшава, еўрапейскі горад. На свабодзе таксама класна. Гэта першая моя весна на волі за доўгі час. Я атрымоўваю асалоду ад такіх рэчаў, да якіх звычайна на свабодзе прывыкаеш і перастаеш іх заўважаць. Гэта сонейка, неба над галавой чыстае, адкрытыя прасторы і мажлівасць спаць на мяккім. Змяніліся ли твои погляды за гэты час? Ты яшчэ анархіст? Анархіст. Анархіст. Змяніліся мае погляды. Я хутчэй адышоў ад анархізма як ідэалогіі і прытрымлюся анархізма як каштоўнасці. То бок, мне не столькі важна зараз увогуле ідэалагічная афіляцыя чалавека, хто ён там будь кансерватар, ці фемініст, ці феміністка, ці ЛГБТшнік, ці яшчэ нехта. Я гляджу на то, як ён жыве ў штодзённым жыцці, якіх каштоўнасцяў ён прытрымліваецца. То бок, для мяне базавая, так каб чалавек трымаўся, неважна, вернік ён ці не, каб ён трымаўся евангельскіх прынцыпаў, не імкнуўся не рабіць іншым тое, чаго не хоча сабе, і любіў па мажлівасці свайго бліжняга. Вось гэта галоўнае. Я лічу, што калі мы гэтымі правіламі будзем кіравацца ў штодзённым жыцці, то мы прыйдзем раней ці пазней абавязкова усе да лепшага грамадства, да больш справядлівага. Ну ты увогуле так 10 гадоў амаль. 10 гадоў. 9 год, 9 месяцаў, 18 дзён. Капец, да. Не шкадуеш? Ну, конечно, я скажу, не шкадую, и это сапраўды так. Ну, хотя для многих людей, скептиков, это прогучыць. Ай, типа, ну, конечно, он будет говорить, что он не шкадуе. Але калі па-сур'ёзнаму, акрамя жартаў, я не лічу гэтыя гады вырваныя са свайго жыцця. Вось бок сведка, я стараўся кожны дзень, што першы тэрмін, што другі, максімальна правесці з карысцю для сябе. І нават калі это былі дні там штрафнога ізалятара, калі у мяне не было ні кніг, нічога, я ўсё роўна думаў, а кожны дзень, які ты правёў у думках, ён ужо не бескарысны. Ну, а чаму яны вырваны у меня з жыцця гэтыя дні? То, што я не мог рилсы смотреть, тиктоки, да, или тому, что я не мог бадзяцца по вуліцы, калупаць там у носе. Ну, да, я прадуктыўна праводзіў час, я там першы тэрмін там блізу 300 кніг прачытаў, другі прыблізна столькі ж. Пачаў новыя мовы вывучаць, падцянуў старыя. Ну, просто можна вельмі доўга пералічваць, я это ўжо іншых інтэрв'ю казаў. Ну, уже прайшло паўгады, ты тут, сумуеш ввогуле па Беларусі, што, які ў цябе адчуванні, калі жывеш в Беларусі? Мажліва, хтосьці скажа, што я кепскі патрыёт, але ось скажу, паклаўшы руку на сэрца, што за гэтыя паўгады я аніводнага разу не засумаваў па Беларусі. Прычыны на гэта 3, я думаю. Першае, што ў мяне Беларусь апошнія 5 гадоў, вся Беларусь, якую я бачыў, гэта турэмныя сцены. Па-другое, гэта тое, што я вельмі сябе не адчуваю ментальна чужым. Я там жыў да гэтага, там 2-3 гады недзе, так. І я пачуваю сябе там утульна. Я не пачуваю сябе там за мяжой. І трэцяе, шчыра кажучы, я столькі працую, што мне няма калі сумаваць, сесть там па гэтых бюросках, тужыць і думаць, як мне добра было б у Беларусі. Ну, я жыву сваё лепшае жыццё, я займаюся тым, што мне падабаецца, мяне атачаюць людзі, якія мяне любяць, нягледзячы на тое, што бываюць у гэтым жыцці і цяжкасці, і боль, і пакуты. Ну, я шчаслівы, сваёй штодзённай працы я шчаслівы. Што бы ты змяніў і які былі дапушчаны памылкі ў 2020 годзе? І не шкадуеш ты увогуле пра 2020 год? Усё ли слушна адбылося? Ці нешта можна было змяніць? Ну, што слушна, што не слушна, гэта робіцца бачна ўжо на аддаленні толькі. Ты разумееш, што все мы моцныя заднім розумам, так? Якія былі зробленыя памылкі? Так, асноўныя. Адназначна, 2020 год это был экспромт. То бок, ніхто, все то, што прапаганда напісала, ой, там гатовіліся за 5 год, мільярды долараў, это все лухта.
Я бачу, як оно все рабілася, падгатоўка вся ішла літаральна на каленках. І гэта перадвызначыла ў вялікай ступені паразу. Ёсць суб'ектыўныя прычыны параза, ёсць аб'ектыўныя. Калі браць суб'ектыўныя, то бок тыя, якія мы маглі змяніць, гэта вось недахоп арганізацыі. Гэта адсутнасць дэ-факта рэвалюцыйных арганізацый у Беларусі. Іх было ўсяго 4 і ўсе вельмі малаколькасныя. Гэта адсутнасць у нас сваёй, скажем так, агентуры сярод сілавікоў, таму што мы згадаем рэвалюцыі, там той ж бальшавіцкі пераворот 17-го года, да яны проста петраградскі гарнізон перацягнулі на свой бок. 50 000 чалавек з вінтоўкамі, ну камон, хто супраць гэтага папрэ, так, сканцэнтравалі іх у Петраградзе. І шмат такіх прыкладаў. У нас нічога гэтага не было. Не было плана. Шэраг памылак, я лічу, здзейснілі кіраўнікі буйных тэлеграм-каналаў, калі зрабілі то, чаго, дакладней не зрабілі то, што можна было б зрабіць, але я далёкі ад таго, каб там кідацца гаўняшкамі і крычаць, што вось і-за вы там слілі рэвалюцыю. Нет, кожны на той момант працаваў на піке сваіх кампетэнцый. У нас сталася так, што ў руля рэвалюцыі сталі не рэвалюцыянеры, а медыйшчыкі. Это не іхняя віна, гэта так склалася, на жаль. Вось. І, канешне, это медыйшчыкі, добрыя медыйшчыкі, файныя, яны адваявалі медыйнае поле, але адваяваць вуліцы не здолелі. Вось. А што датычна аб'ектыўных прычын, то яна адна галоўная была, гэта тое, што людзі, якія выйшлі на вуліцы, яны да канца не разумелі сутнасці таго рэжыму, з якім яны змагаюцца. А калі зразумелі, было ўжо позна. Тож не было плана, быў план перамога. Нешта чуў пра гэты план? Чуў з газеты СБ Беларусь сёння. Чуў, але я не настолькі рэальна штосьці добра пра гэта ведаю, каб каментаваць. Нібыта як праваліўся, окей, без правалаў не бывае і перамогаў. Таму не магу нічога ані асудзіць, ані падтрымаць і неяк уцямна пракаментаваць, таму што это ўсё рабілася, пакуль я сядзеў у турме. Добра, тады, можа быць, пачнём з тваёй першай адсвіткі. Наколькі я ведаю, там было нейкі... Тебя абвінілі то, што ты зрабіў падпал Беларусьбанка ці амбасады. У нас была група анархістаў, мы рабілі сімвалічныя акцыі прамога дзеяння, і за гэта нас абвінавачылі. Даказаць нічога не змаглі, канешне, потому што ўсё было зроблена канспіратыўна. Тымі, хто гэта рабіў. Вось. Тым не менш, далі 4,5 гады мне. Па 3 эпізодах гэта арганізацыя несанкцыянаванае шэсце, пабітыя шыбы і фаер закінуты ў дом прафсаюзаў і казіно расійскае Шангрила, якое на Кірова стаіць. Ось, это все расцэнілі як хуліганства. Доўга нас не хацелі прызнаваць палітычнымі зняволенымі, год цэлы. Усё ж такі нашы таварышы, праваабаронцы асобныя, Александр Федута, таксама гэта прыклаў руку да гэтага. І родныя нашы папрацавалі і ўсё ж такі прызналі нас палітзняволенымі. І вось і выйшлі, павыходзілі мы ў 15-м годзе. Тады я 4,5 гады мне далі і яшчэ накінулі потым па 411 артыкуле. Вось 5 сваю першую я тады ўзяў. А ты удзельнічаў увогуле ў гэтай? Или это было просто все выдумленае? Калі не секрет. Акцыі былі рэальныя. Былі рэальныя. Ты удзельнічаў нешта там? Ужываў гвалт? Окей, так, удзельнічаў. Ладно, скажаш. Можаш прызнацца. Да, магу ўжо прызнацца, ўжо шмат год прайшло, тэрміны даўніны выйшлі, так уже быць прызнаюся. Хаця, вядома, гэта сакрэт Палішынеля, так. Я абраў тактыку адмаўляць гэта ўсё на судзе, вядома, таму што даказухі ў іх не было. Даказуха была настолькі слабая, што я не бачу ніякага сэнсу прызнавацца ў тым, што я гэтым рабіў. А так, з мяне зрабілі арганізатара гэтых акцый прамога дзействия. Чаму зрабілі, я і быў гэтым арганізатарам. Адзін з, то бок там была Ліневіч яшчэ? Там прыкол у тым, што ў нас было 2 групы, якія дзейнічалі абсалютна незалежна адзін ад аднаго. А нас аб'ядналі ў адну тусоўку, сказалі: вот вы все одно, там, і гэтак далей. І спрабавалі на мяне навесіць эпізоды, да якіх я ўвогуле ні пры чым. За Ліневіча не буду казаць, ён адмаўляў віну і адмаўляе дагэтуль, значыцца, на гэта не удзельнічаў. Ты з імі неяк кантактуеш, сябруеш, бачыўся ты з імі у турме, можа быць, перасякаўся з Сергеем Романовым.
які якраз па справе анархістаў-партызан. З Аліневічам не выпала мне перасекчыся. І з Мікітам Емельянавым. Вось, дарэчы, таксама чалавек, пра якога варта памятаць. Хлопца пасадзілі ў 19 год, ён сядзіць ужо 7 год. Вось. І 7 год, па-мойму, ўжо сядзіць ён. Вось. Столькі год за кратамі, 2 разы ўжо яго крутанулі па 411 артыкуле. Вось. Таксама хачу, каб пра гэтага чалавека памяталі. Як ты прыйшоў да беларускай мовы, калі гэта адбылося? Ці ты заўсёды на беларускай? Бо такое адчуванне, быццам уже працяглы час. Дзякую, але, канешне, я вырас у расійскамоўнай сям'і, у расійскамоўным асяроддзі, як і ва ўсіх у мяне былі урокі беларускай мовы, на якія я не вельмі любіў хадзіць. І маё ўваходжанне ў беларушчыну адбывалася вельмі паступова. Я зараз не буду пераказваць усе крокі цалкам, але яно пачалося, бадай, у 2006 годзе, калі я пачаў першыню пісаць у свой лайф-журнал, зрэдку пісаў па-беларуску, і падзеі, вось, якія табе добра вядомыя, гэта плошча, чырвона-белыя сцягі, гэта быў... Я спарадычна туды хадзіў, бо тады яшчэ мой бацька працаваў суддзёй у судзе Мінскага раёна, і, канешне, мне бацькі вельмі забаранялі гэта рабіць, бо, відавочна, калі мяне затрымаюць, я мог бацьку як бы папсаваць кар'еру, і все, крый, божа, не хадзі. І тым не менш, я ўсё роўна хадзіў у потай. І тады, вось, пад уплывам гэтых падзеяў, гэтых разгонаў, дэманстрацый, выбараў сфальсіфікаваных чарговы раз, я ўпершыню, мусіць, адчуў сябе беларусам. Вось тады мне было 17 год, і тады я зразумеў дакладна, што... І вось, ведаеш яшчэ, што да гэтага спрычынілася? У меня былі сябры ў Піцеры, я да іх ездзіў неаднаразова. І гэтыя паездкі ў Піцер, у Расію, яны мне паказалі, што ўсё ж такі мы не расійцы, што я беларус, што мы асобная нацыя. На кантрасце я адчуў сябе беларусам. То бок, калі б не было гэтых пандровак да Піцеру, мажліва, і не было б майго этого так званага нацыяналізму сёння. Ну, вось гэтыя две рэчы, это 2006 год вандроўкі ў Піцер і пратэсты. А канчаткова аформілася моя беларушчына, калі я ўжо стаў абсалютна беларускамоўны штодзённым ужытку і паўсюль. Гэта за некалькі тыдняў да вызвалення. Я перайшоў на беларускую мову. Як бы гэта не падавалася дзіўна, таму што мужык, з якім мяне паселілі, ну, звычайны, як бы, з невялічкага горада мужык, які злоўжываў алкаголем, п'яніца, але пасля некалькіх тыдняў жыцця са мной, некалькіх месяцаў жыцця са мной, ён мне абсалютна нечакана взяў зранку, курачы на талчке цыгарету, взяў да і выпаліў. Гавора, размаўляй са мной па-беларуску. Я такой, окей, з чаго раптам? Ну, кажу, мяне 2 разы прасіць не трэба, ніякіх праблемаў. І калі я ўжо з ім размаўляў там 2 тыдні, прыйшло гэтае вызваленне, пра якое я ўжо распавядаў, там кайданы, мех на галаву, КДБ, і закідаюць мяне ў камеру КДБ, і першы чалавек у гэтай камеры, якога я пабачыў, гэта быў Зміцер Дашкевіч. Я так расцаніў, ну, гэта ўжо знак, што няма чаго мне вяртацца да гэтай расійскай мовы. Всё. Таму я, як бачыш, у мяне гэта заняло 19 год, шлях паўнавартасны, так, да беларушчыны. І таму я талерантны да людзей, якія, ну, не таропяцца, не могуць, у них не атрымоўваецца. Я кажу, ну, пачынайце хоць штосьці, хоць свой інтэрфейс на мабіле зрабіце беларускім, хоць раз на тыдзень размаўляйце па-беларуску, хоць перапіску ў інтэрнэце перавядзіце на беларуску. Таму я, як бы, у гэтым плане я не патрабавальны, таму што я сам большую частку жыцця быў расійскамоўны. Але я лічу, што хоць па маленечкаму кроку ў дзень, хоць пакрысе, кожны мусіць зрабіць гэтыя высілкі на свае высілкі, пакрысе, это вельмі важна, бо мова, яна мае вірусны эфект. І адзін чалавек бачыць, што ты размаўляеш, і ўжо ён з табой спрабуе па-беларуску размаўляць. А калі 2, 3, 5, калі вы робіцеся большасцю, так і мы станем беларускай нацыяй ўрэшце. Сказаў пра віруса, я адразу згадаў 2 папулярных блогераў. Чаму, дарэчы, не пашоў на гэты інтэрв'ю да Віруса і Петрухіна? Я бо ведаю, што клікалі. Вірус не клікаў. Вірус не клікаў. Клікаў Петрухін. Я паглядзеў ягоны канал, паглядзеў ягоную тэматыку.
Я лічу, калі чалавек, які пазіцыянуе сябе як прадстаўнік дэм-руху, увесь контент стварае выключна супраць іншых прадстаўнікоў дэм-руху, нічога супраць Лукашэнкі, нічога супраць сілавікоў, супраць Расіі, супраць рэжыму, а толькі все козлы, все агенты, все піляць гранты, крадуць грошы, я не хочу на такім канале прысутнічаць. Маешь свою правду. В Минске начался суд над анархистом Николаем Дидком. Его обвиняют по 3 статьям Уголовного кодекса. Расследование СК завершил в мае. Оперативниками ГУБОПИК МВД и следователями получены доказательства причастности Дидка к совершению ряда преступлений, в том числе к организации и подготовке действий, грубо нарушающих общественный порядок. Ну, ось ти казав, досвід попередників. Ну, ось є там тисячі книг у Зенона Позняка, зараз книга Наталі Радіна, книга Насті Рогатки. Типа, якую бы ты книгу параилась почитать, каб люди приняли гэты досвід маладзёны? Першую кнігу, якую я параіў пачытаць, это зараз будзе непапулярна, але адназначна першая галоўная кніга гэта Новы Запавет. Пачытайце, як задоўга да нас за праўду пакутаваў такі чалавек, прарок, сын Божы, як Ісус Христос. Ось, і ви зразумееце, што нашыя пакуты, разумееце, нас хоць за што-то гасяць, а яго забілі за тое, што ён людзей лічыў і проста спрачаўся з фарысеямі. Разумееце, хадзіў, лічыў людзей, дапамагаў слабым, хворым, карміў тых, хто ў нястачы. Пачытайце, гэта вельмі павучальная рэч, з якой можна вельмі шмат зразумець, і у будучыні, калі вас напаткае, не дай Бог, турма, гэты прыклад будзе вас грэць. Як ён дапамог, выратаваў мяне. І як бы увесь час я ўспамінаў як бы гісторыю Ісуса, яна была вельмі мяне кранула, і заўсёды я памятаў, што кожны раз, калі мне мои пакуты падаюцца супер нейкімі цяжкімі, я згадываў, што вось ішоў Ісус са сваёй місіяй, і ён яе выканаў, ведаючы, што ён ідзе на смерць, як бы загадзя. Гэта што такое. Што да кніг, пералічаных табой, ну, насамрэч, многія там скептычна ставяцца да пералічаных табой асобаў. Я рады, калі беларусы пішуць любыя кнігі. Гэта ўсё ж такі таксама наша нацыятворчая праца, гэта наша літаратура. Я магу скептычна ставіцца да зместа пералічаных табой аўтараў, але хай пішуць. Што б я кнігі, якія б я параіў бы вось гэтым маладзёнам, якія сёння шукаюць свой шлях у жыцці. Кніга Эрых Фром «Бегства ад свабоды», па-расейску так. Вельмі моцная кніга, якая дапаможа вам не расчаравацца, калі вам падасца, што змаганне марнае. Таму што ў гэтай кнізе тлумачыцца, чаму людзі абіраюць часта дыктатуру замест свабоды. Цудоўная кніга Льва Толстого «Уваскрасенне». Таксама вельмі ўсім раю. І ну, з такога галоўнага мусіць такое, што адразу ў галаву прыходзіць. І яшчэ кніга Віктора Франкла «Сказаць жизни да». Ось такая кніга, таксама цудоўная. Гэта маральны базіс, маральны такое фундамент, ад якога адштурхоўваючыся вы зможаце, не сказаць планаваць, но выбудоўваць сваё жыццё, пазбягаць кепскіх учынкаў і быць маральна гатовымі да барацьбы і да таго, што вас можна напаткаць падчас барацьбы, каб не расчаравацца, бо ведаеш, усё ў жыцці так адбываецца, у многіх былі свае расчараванні і падчас барацьбы, і ты будзеш сустракаць там у той жа рэвалюцыі добрых людзей, не вельмі добрых, і будзеш бачыць, як людзі не адпавядаюць тваім чаканням, і многа разоў захочацца проста адпусціць рукі і сказаць: да пашлі ўсе, я буду жыць сваім прыватным жыццём. Ось гэта такія кнігі, якія дапамогуць так не зрабіць. Калі мы пабачым кнігу Міколы Дзідка? Ну, ўжо адна ёсць. І што я хлушу, не адна, ёсць дзве кнігі, як мінімум. Гэта першая, это «Фарбы паралельнага свету». Ёсць кніга «Теорія інтэрсекцыянальнасці», анархісцкая крытыка. Ну, она такая вузкаспецыяльная, з крытыкай так званай воўк культуры левацкай сучаснай. Ось.
Ёсць брашура «Муджахідзін Хальк», кніга эта паўнавартасная, может, не трэба, про одну иранскую лево-мусульманскую организацию, то бок все книги у меня такие специфичные, акрамя «Фарбаў паралельнага свету», это моя нізка артыкулаў, эссе про першы тэрмін. Ну і я напісаў ужо другую кнігу, дакладней кнігу напісаў першую пасля вызвалення. Яна называецца «Апавяданні з кішэняў». Менавіта пра гарадзенскую крытву. Яна зараз ужо ў выдавецтве, рыхтуецца да выдання. І ў праектах яшчэ 2 кнігі. Калі пабачым, калі будзе на твоя Божая воля, у самыя бліжэйшыя месяцы гэтыя кнігі будуць ужо ў выдавецтве. Сачыце за маімі соцсеткамі. Ну і зараз такая, вось ты згадаў феміністак, всю гэтую гісторыю. Што адбылося вось вот этой папулярная гісторыя пра Яну на салях? Што, як ты бачыш это? Ці шкадуеш ты? Ці, может быть, не варта было рабіць гэты допіс? Што ты ўвогуле лічыш пра гэту гісторыю? Пра гэту гісторыю магу сказаць самае галоўнае. Это тое, што ўсё, што я рабіў у сваім жыцці у адносінах з дзяўчынамі, я рабіў у межах крымінальнага кодексу і ў межах агульначалавечай маралі. Ні ў адносінах з ёй, ні ў адносінах з нейкай іншай дзяўчынай я не зрабіў нічога такога, за што мне было б сёння сорамна. За што мне трэба было б выбачацца, апраўдвацца. Тое, што пішуць асобныя жанчыны, дзяўчыны ў інтэрнэце, пра мяне, якімі словамі там мяне называюць, ну, Бог ім суддзя. Не магу, не хачу ніяк каментаваць іхнія словы. Як бы маё сумленне чыстае, гэта самае галоўнае. І тыя людзі, якія мяне ведаюць, яны гэта ведаюць. І разумныя людзі таксама бачаць, адкуль растуць вушы ў гэтай гісторыі. Таму неяк так. Можа быць, ёсць нейкая магчымасць, не ведаю, з ней неяк памірыцца, проста забыць гэты канфлікт і проста паціснуць руку адзін аднаму, каб не было гэтай сваркі. Ці ўжо такое ўжо магчыма, як ты ведаеш? Самае смешнае, я з ней не сварыўся. Ну, зараз гэта так выглядае, быццам бы ёсць нейкі канфлікт, і яна там піша розныя рэчы, і там феміністкі, там нейкія дзяўчыны, і я так разумею, і па твоей рэпутацыі гэта гісторыя так дала моцна, ну, типа там, вплоть да адмяняем дзітка, ну, ты сам гэта ўсё бачыш. Што ты думаеш? Ці магчыма гэта неяк проста згладзіць і проста, не ведаю, памярыцца? Ну, ты гаворыш, піша, ну, мне-то яна не піша нічога. Ось. Мусіць быць для любога міра інтэнцыя абедзвюх бакоў. Ось. На той момант, калі мяне саджалі ў турму, у меня былі з ёй цудоўныя адносіны. Фактычна сяброўскія. І, канешне, тое, што я пабачыў, стала для мяне, скажу, што шокам, ну, непрыемным сюрпрызам. А так, я ж ні з кім не варагую. Я ж не воюю з феміністкамі. У меня вораг не феміністкі, у меня вораг Лукашенко. Ось. Я не воюю са сваімі былымі дзяўчынамі. Я не абмяркоўваю адносіны са сваімі дзяўчынамі ў пабліку, былымі і сённяшнімі. Я не жыву гэтымі сацыяльнымі нормамі, якія зараз навязвае гэтая левацкая культура. Што расстаўся з дзяўчынай, расстаўся з хлопцам, пачаў паліваць яе ці яго брудам у сацыяльных сетках. Там он аб'юзер, он там такі, хлопец у сваю чаргу пачынае апраўдвацца, нет, я не такі, я гэтага не рабіў. Хачу заявіць афіцыйна, што ніхто ад мяне не дачакаецца, што я буду сваё прыватнае жыццё вывальваць у публічную сферу. Падабаецца камусь лічыць мяне монстрам, аб'юзерам, яшчэ там нейкімі жахлівымі словамі. Ну окей, лічыце мяне такім. Не прыходите, отпишитесь от меня в соцсетках, не приходите на мои сустрэчы, не цісніце мне руку. Бог з вами. Ось. І яшчэ раз скажу, галоўнае, што ў мяне сумленне чыстае. Таму я не хацеў бы падтрымліваць гэтыя так званыя новыя культурныя нормы. Прыватнае мусіць быць прыватна. Калі ў кагось ёсць факты, што я парушыў закон у гэтай сферы, ну, калі ласка, пішыце, не ведаю, заяву. Все астатняе это просто соцсетачны бруд.
Ну, я так разумею, яна яшчэ гэтую гісторыю падняла, калі ты быў у турме. То бок это, здаецца, яшчэ было ў лютым 25-го года. Да я не памятаю. Ну, дзе так, да. Я просто так трошки пасачыў за яе гэтым паблікам. Это ніяк не паўплывала, ніхто як бы нічога. Ну, а как это, як не паўплывае? Про тебя там кто-то что-то написал в интернете, да, там, бред. Если бы оно так робилось, так было просто у турме паўплываць на человека праз гісторыю в интернете, так, поверьте, оперотдел бы зусім по-іншаму працаваў. Зразумела. Ну і пазней ты яшчэ зрабіў допіс пра аборты, які таксама выклікаў шмат негатыву сярод феміністак нашай, там, все гэтай дзяўчынскай супольнасці. Вось. І я нават ведаю, што ты там пасварыўся з Ксеніяй такой, я знаю, дзяўчынкай. З-за гэтага? Не ведаю. Окей, што, як ты ўвогуле лічыш, ці можа быць анархіст супраць аборту? Анархіст увогуле ўсё можа. На тое ён і анархіст. Ось. А ўвогуле меня жонка попросила гэтую тэму больш не педалировать, бо ей балюча ад таго, колькі там хейта прилетае в мой адрес. Конечно, моя позиция по абортах як хрысціяніна засталася мінулай, але, ну, ёсць у нас зараз больш актуальнае пытанне. Окей. Што бы ты сказаў сябе, вось, адматаць старонку 20 год назад, каб ты сустрэў себя 20 год назад, што б ты яму параіў? Што рабіць, што не рабіць? 20 год это 17, не так? Ну, 17-18. Актыўней вывучаць іншаземныя мовы. Меней граць у герояў трэціх, у цывілізацыю, д'яблу другую, а болей вывучаць іншаземныя мовы. Меней тусавацца па падваротнях, шукаць з кім пабіцца. Такое таксама бывала. Болей, ну так, чытаць кніг і менавіта мовы. Я, вывучыўшы ангельскую мову да такого ўзроўня, каб я мог чытаць мастацкую літаратуру на ангельскай, я просто адкрыў перад сабой цэлы свет. Я просто зразумеў, які пласт, гіганцкі пласт культуры ад мяне просто бегаў увесь гэты час. Ось. І просто таму, што я не ведаў мову. Ось тады ў 17 год я б сабе гэта сказаў. Астатнюю сям'я прайшоў такі шлях сваіх памылак. Это лухта, што гавораць, што людзі, там, дурань вучыцца на чужых памылках. Я вам скажу, на чужых памылках амаль ніхто не вучыцца. Все звычайна вучацца на сваіх. Таму я задаволены сваім шляхам, ён мяне многаму навучыў. Самае галоўнае, што я жывы, здаровы і поўны энергіі працягваць тое, што раблю і надалей, вучыцца і надалей, і дасць Бог, я это і працягну рабіць. Ёсць нехта из сучасных, сусветных палітыкаў, хто для цябе прыклад, з кем бы ты захацеў бы сустрэцца, напрыклад, пажаць яму руку, сказаць, малайчына, все правильно робіш. Ёсць. Дональд Трамп? Зараз я табе скажу, хто это. Гэта Барак Обама. Вельмі паважаю яго. Я прачытаў ягоную кнігу «A Promised Land». В арыгінале 700 сторонак. Я яго прямо закаціраваў пасля гэтага. Дарэчы, вось сваю эту мару я рэалізаваў не так давно. Я пабачыў Святлану Ціхановскую, ёй паціснуў руку, падзякаваў ей за ейную працу. Ось. Другі чалавек адназначна гэта Уладзімір Зеленскі. І трэці чалавек это Дональд Трамп. Ён супярэчлівы. Многае з таго, што ён кажа і робіць, мне не падабаецца. Аднак чалавек, які за 2 месяцы зняў з прабега 2 дыктатараў, заадно это я бы ему прабачыў, не то, што я думаю, Господ яму за гэта прабачыць шмат грахоў у тым свеце, менавіта за Мадуру і за Хаменеі. Вось. І за, ну, аб чым казаць, гэта чалавек, якому я вінны як бы сваім вызваленнем, і не толькі я, а сотні іншых палітвязняў. Што там толькі не кажуць, ой, да это он для ўласнага піяра, да ему плеваць на вас, і тра-та-та. Да я не ведаю, плеваць ему ці не, я толькі ведаю, што я быў у турме, а зараз я на свабодзе. Дзякуючы таму, што калісьці Дональд Фрэдавіч звярнуў увагу на пытанне палітвязняў Беларусі. За гэта яму, безумоўна, дзякую. Ось. Таму давайце чалавека ацэньваць у комплексе, не толькі тое, што он дрэннае гаворыць ці робіць, але і добрае таксама бачыць.
Які у тебе плани на будучыню? Чым плануеш заняцца? Які ўвогуле асноўнай мэты? Дапішу кнігі. Это нумар 1. Яшчэ вось выдам гэту, дапішу яшчэ 2 і паеду з імі ў тур да тых усіх, хто запросіць. Гэта раз. Даздыму свой серыял пра гарадзенскую крытую. Гэта 2. Даздыму свае ачмурэнныя гісторыі, якія выходзяць у мяне на YouTube-канале. Такія цікавыя маралізатарскія ці проста весёлыя гісторыі жыцця. Гэта 3. І, канешне, мне хацелася б, каб больш людзей на мяне падпісваліся, больш людзей мяне чытала, разважала разам са мной, спрашаліся разам са мной, бо гэта праца, яна робіцца для вас. Таму я хацеў бы, канешне, развіць свае соцсеткі. Мы ўсе блогеры, у нас такой бзік ёсць вот на эти лічбы подписчиков, вось, да, чтобы было болей. Хачу сабе хаця б 10 тысяч у Ютубе, там 2000 у Трэдсах. Вось. Але, канешне, не ў колькасцях, не ў тысячах. Галоўнае у тым, наколькі прыязна да цябе ставіцца моя аўдыторыя. І тут, канешне, не грэх наракаць на маіх дарагіх чытачоў, гледачоў, як яны мяне ўзмоцнена лайкаюць, як каменцяць, дзякуюць увесь час за мою працу, матывуюць мяне, данаціць, дзякуем аграмадны. Вось такія планы, стаць как бы self-sustainable, самадастатковым у матэрыяльным плане хацелася б. Спадзяюся, што атрымаецца, бо все мы тут в эміграцыі змагаемся за выжыванне. Планы такие, самые звычайные. Да, подписывайтесь на канал Радикс. Радикс у Ютубе. Вельмі класны, суперскі канал з асабістым меркаваннем Міколы. Будзе спасылку ў апісанні. Абавязкова дадам спасылку ў каментарах, таму подписывайтесь. Ну и, вядома, на канал Беслав таксама націсніце подписаться, поставить лайк, написать нейкі, может быть, комментар с пытаннем до Міколы, и калі наступны раз мы з ним сустрэнемся, я абавязкова яму задам. До речі, да сённяшніх демократичних лідерів. Кого ти лічиш лідером демократичних сил? Нацыянальная лідарка Беларусі Святлана Ціхановская. Тут без варыянтаў. Вось, і тыя, хто побач з ёй, яе каманда, гэта падпорка нашай лідаркі. І няхай яны робяць тое, што робяць і надалей. Што б ти сказав яе критикам, які кажуть, що вона нічого не зробила, і вовремя зливає Білорусь, там Каюн, згадують, Чорну книгу Білорусі. Рэч у тым, што што б я ім не сказаў, гэта ніякага плёну мець не будзе, бо тут, калі бы яе крытыкавалі за нейкія па фактах, то было бы адно. Но тут у гульню уступаюць асабістыя эмоцыі, я думаю, такія як крыўда, як пачуццё незапатрабаванасці, як незадаволенасць уласным станам і спроба перакласці ўсё гэта на Ціхановскую. То бок мне ДНЖ ў Польшы не далі, вінаватая Ціхановская. Я працу не знайшоў в эміграцыі, вінаватая Ціхановская. Таму гэтым людзям што я ім скажу? Нічога ім скажу, хіба што займіцеся справай, потому што таго, што вы будзеце гасіць Ціхановскую, свабода ў Беларусі дакладна не наблізіцца. Я паўтараў і паўтару яшчэ раз, любая праца на раскол, на дэзінтэграцыю, на ўзаемныя сваркі, это ўсё праца на КДБ. Прама ці ўскосна. Я не кажу, што людзі, якія так кажуць, я крытыкуюць все КДБшнікі. Не. Але вы бы тую энергію, якую вы накіруеце на эту крытыку, накіравалі на стварэнне чагось. І паверце, усім было б лепш, і Беларусі, і вам у тым ліку. Засталіся, як ты лічыш, радыкалы ў Беларусі? Людзі гатовыя на гвалтоўныя дзеянні, так. Маеш на ўвазе? Я ўпэўнены, яны ёсць. І яны ёсць. Пытанне, якія мусяць быць умовы для таго, каб гэтыя людзі падняліся і зрабілі нешта. Гэта мусіць быць такая умова, каб людзі верылі ў мажлівасць перамогі. Што нават, окей, 50%, што мяне заматаюць ці прыстрэляць падчас гэтага дзеяння, але 50%, што мы выйграем, будзе рэвалюцыя, і я пахвітаюся з всімі гэтымі карнікамі і яшчэ на свае вочы пабачу вольную Беларусь. То бок, трэба, каб людзі бачылі, што ёсць шанец. Будзе шанец, будзе дзень. Як ты лічыш, ці можна змяніць радыкальным метадам у Беларусі рэжым Лукашэнкі, ці толькі выключна мірным, ці нейкая
гібридная камбінацыя і такое. Ну, это старадаўні файт між прыхільнікамі мірнага пратэсту і гвалтоўнага. Мы памятаем яшчэ з 2020 года. Я доўга вывучаў гэтае пытанне, шукаў для сябе адказы. Ёсць знакамітае, вы ведаеце, даследаванне Эрікі, по-моему, Чынавет, баюся скаверкаць яе прозвішча, ну, даследчыцы сацыялагіні, якая казала, што негвалтоўныя пратэсты ў цэлым больш паспяховыя, бо яны больш інклюзіўныя, то бок там меншы парог увахода ў гэтыя негвалтоўныя рухі. Што да мяне, з этычнага пункту гледжання, я, канешне, прыхільнік негвалтоўнага пратэсту, то бок я лічу, што мы мусім ворага перамагаць масавасцю, арганізаванымі дзеяннямі і наколькі гэта мажліва пазбегаць гвалту. Але зноў жа рэчаіснасць часам дыктуе свае нюансы. Если мы кажам, што мы супраць гвалту, мы пазбегаем гвалту, это не значыць, што передо мной будуць там амапаўцы біць там перед нами, амапаўцы біць чалавека, мы будем стаяць, глядзець і там хлопаць у далоні. Кветкі дарыць. Да, кветкі дарыць ім. Это не значыць этого абсалютна. Вось. Але гаворка аб тым, каб там паўсюль, дзе гэта мажліва, пазбегаць гвалту, бо тактыкі грамадзянскага непадпарадкавання даюць нам дастаткова інструментаў для таго, каб без штурмаў са зброяй змяніць палітычны рэжым. Гэта перагароджванне дарог, гэта спыненне транспартных зносінаў, гэта, канешне ж, самае галоўнае, гэта забастоўкі, страйкі на буйных прадпрыемствах. Ну і, канешне, мітынгі, вядомыя, то бок мусяць чаргавацца тактыкі, спрабавацца новыя. Мы памятаем забастоўку, як была аб'яўлена агульнанацыянальна, ну, дэ-факта яна правалілася, то бок забаставалі там іпэшнікі і на дзяржаўных прадпрыемствах фактычна нічога не адбылося. А калі б пабаставалі ўсе, рэальна ўсе тыдзень, ну, я ўпэўнены, была б зусім іншая сітуацыя. А то тое, што мы выйшлі на вуліцу, окей, нас там паўмільёны, а на заўтра гэтыя ўсе паўмільёны пайшлі на працу, ну, куды это гадзіцца? Ну, вось добры прыклад дае там Ахімса у выкананні Махатмы Гандзі, калі рэальна там мільёнамі яны шлі, яны ахвяравалі сабой, але потым проста яны зрабілі краіну некіраванай для брытанцаў, і гэта спрацавала. То бок тут пытанне масавасці. Але калі глядзець зноў жа па эфектыўнасці, то мы бачым, па досведзе гістарычным, мы бачым, што найбольшы адсотак поспеху дае якраз камбінацыя гвалтоўнага і негвалтоўнага супраціву. Зноў жа, я за сябе скажу, я быў бы больш рады, канешне, удзельнічаць у негвалтоўным, але як перад намі гісторыя павернецца, чаго яна ад нас запатрабуе, будзем бачыць. Ну, дарэчы, пра тую ж Індыю, якую часта прыводзяць у прыклад, як паспяховы негвалтоўнага пратэсту. Там жа, калі што, былі і ўзброеныя групоўкі індыйцаў, таксама змагаліся са зброяй у руках супраць брытанцаў. І яны таксама там на свой нейкі адсотак паўплывалі на сітуацыю. Таму, думаю, трэба трымацца, канешне, сваіх каштоўнасцяў. У нас хрысціянская нацыя, мы мусім у першую чаргу старацца не ўпадабляцца сваім ворагам і ўстрымлівацца ад гвалту. Але, зноў жа, бываюць розныя сітуацыі и треба глядеть по ситуации. Более того, на протяжении нескольких лет Дедок был администратором радикального телеграм-канала, где публично призывал к участию в массовых беспорядках. При задержании у него дома нашли коктейли Молотова. А тебя спрабалі некую турме, типа, вось Тихановской там ничего не робить, як настроить супротив яе, как ты вышел тут и пошел буржить, сказал там, ну, Тихановская, дрэнная, ну, вот, як некоторые. Ну, было от одного опера такое провокацыйнае пытанне, кшталту, это было якраз калі я свою великую кічу сканчаў, 4 месяца отсидевший, это был 10 кастрычніка 2024 года, уже не так задолго до вызвалення. И он задал мне, оперативник там у турме, такое пытанне, як вы ставитеся до лидеров вот этих, которые позъезжали с Беларуси, и там что-то там пытаются и ссорятся между собой. Ну, я там дал некое питание, говорю, ну, это типово для миграции, ну, выехали, ну, свараться, ну, и что, типу, такого. Ну, як я ставлю, як их ставиться, я мушу их спочатку доведаться, что это за люди. Ну, а другий раз, там был таки смешный больше выпадок, был некий молодый, и, да и есть, напевно,
капитан на Колядичах. Костя его зовут, белобрысый такой. И вот он весь час меня спробовал спровоковать неяк, подколоть, образить. И вот все, о, вы там БЧБшники. И почему мне что не про Тихановскую, а про Тихановского задвигать, что вот ему выпустили, сказали, помолчи, а то мы всех выпустим, а он стал гнать там на Лукашенко, и в итоге вас никого не выпустят. Ну, короче, такую лухту загонял, я это серьезно не сприймаю. А такой, как что-то серьезной оперативной працы, подрихтовавшей со мной, не велось. На этих кадрах за решеткой известный в узких кругах анархист Николай Дедок. Перед вердиктом суда фигурант явно нервничает в ожидании решения о его ближайшем будущем. И беспокоиться стоит. Дедок обвиняемый сразу по 3 уголовным статьям. Ну, вось ты сидел в турме. Бачыў ли ты сярод вот этих надзіральнікаў, міліцыянтаў, нейкіх людзей, які падтрымліваюць нас? Просто яны, ну, не кажуць гэта адкрыта, а типа, окей, але мы нічога не можам зрабіць, ну, можа быць, недзе там дапамагаюць. Ну, альбо не робяць нейкі там кепскія рэчы. Былі не адзін і не два. І я іх сустракаў ва ўсіх установах, дзе я бываў. Але, вядома, яны вельмі баяцца, таму што здаюць калегі, здаюць зэкі самі, толькі мінімальна бачыць нейкія палёгкі да цябе, адразу вось, можа, там какой-нибудь петух. Это не образа, а реально, звычайно, таким займаюцца зэкі низкого статуса. Побежать до оперативника, сказать, а вот этот вот с БЧБшником там шкуру трет и приязно размаўляе. Лёгка это может быть. Нават пісьмовыя кляузы пишут зэкі на таких супрацоўнікаў. Таму, конечно, яны вельмі баяцца, але адзін на адзін. Зноў жа, яны ведаючы, што ты блогер, яны думаюць, а чорт яго ведае, ён пойдзе зараз вызваліцца і напіша в Ютубе, там раскажа, што его там падтрымліваў такі-то, такі-то майор, да прыкладу. Конечно, яны баяцца. Ну вось. Але ўсё роўна ў кожнай установе такія людзі былі і казалі мне словы падтрымкі, ажно до таго, што адзін момент казаў, да надо было как в Киргизии взять палки, там, и что же вы все это мирно, да мирно. Трэба было гаворыць як у Киргизии. Ты вось пачаў эту тэму петухоў і вот эта вся іерархія, як не трапіць звычайнаму чалавеку, ну, напрыклад, пойдзе нехта у турму і вось там Вінаградаў расказваў, што его там, ну, быццам бы прымусілі, далі нейкую там ежу ці нешта, і ён памылкова гэта з'еў, і его як бы адправілі гэты статус. Як не трапіць там апазіцыянеру, рэвалюцыянеру, ну, чалавеку там, хто палітычна зняволены, трапіў у турму, каб у гэты статус не трапіць? Скажем так, трымаць язык за зубамі адносна свайго сексуальнага жыцця, раз. 3-4 разы спраўдзіць, з кім ты п'еш гарбату, ці ўсё гэтага чалавека роўна па жыцці, але гэта адносіцца перш за ўсё да зоны. Бо абсалютная большасць гэтых спецаперацый аперскіх па заганянню чалавека в петушатні, яна адбываецца якраз у калоніі, не ў СІЗА, а менавіта ў калоніі. Вось. Ну і быць гатовым на крайнія меры, аж на там да члена шкодніцтва, калі на вас будуць ціснуць з гэтай штукай. Але зноў жа хачу сказаць так шчыра, што калі возьмуць за мэту пряма накіравана загнаць, то яны гэта зробяць. Адзінае, што іх можа спыніць, гэта боясь, што вы з сабой штосьці зробіце. Просто мяне за тэрмін 4 разы спрабавалі загнаць у петушатню, 1 раз на Валадарцы і 3 разы на Гарадзенскай крытай. Сказаць, што я ўратаваўся толькі дзякуючы там сваёй кемлівасці, сваім асабістым якасцям, гэта будзе неправда. Таму што ўсе 4 разы это просто быў нейкі шчаслівы выпадак для мяне. Все 4 такія складаліся камбінацыі падзеяў, якіх па тэорыі верагоднасці быць не мусіла. Ну і зыграла ролю то, што мне ў крымінальным свеце шмат хто ведае, то бок яшчэ з першай адсіткі яны ведаюць, насколькі меня менты ненавідзяць, ведаюць, зразумеюць, блатныя, якія мусілі выдаваць такую пастанову, што вот там я петух. Вось, яны... Все эти блатныя, яны як бы ведаюць, хто я такі, ведаюць, за што я сижу, і таму яны, мякка кажучы, не гарэлі жаданнем выконваць загады адміністрацыі. Вось гэта ўратавала. А так, скажем так, если прямо зададуцца мэтай, то, ну, мусіць мінімальная шанец гэтага пазбегнуць. То бок яны наўпрост пытаюць себе пра сексуальнае жыццё там? Это такія размовы, як гэта выглядае? Ну, наўпрост пытаюць гэта рэдка. Звычайна такія размовы не заахвочваюцца арыштанцкім этыкетам ці тым, што засталося ад арыштанцкага этыкету. А
Просто хутчэй это адбываецца у разняволенай абстаноўцы. Наадварот, то бок самыя балючыя ўдары той жа турме заўсёды прылетаюць табе менавіта тады, калі ты расслабіўся, ты думаеш, што ніякай небяспекі няма, ляпнуў штосьці лішняе, як кажуць, прыцепілі за метлу і ўсё, і панеслася. То бок, лепей проста абыходзіць гэтыя тэмы бокам, а хтосьці балбоча, хай балбоча, не трэба да яго далучацца. А это уже кадры после задержания детка. В конспиративной квартире оперативники нашли соответствующие радикалу атрибуты: бутылки с зажигательной смесью, а также деньги и банковские карточки. По мнению следователей, эти финансы предназначались для финансирования активных уличных действий. В очередной раз в поле зрения милиции дедок попал на митингах в 2020 году. А книга Натальи Радиной «Беларусь»? Я пачытаў вытрымкі з інтэрнэта, таму вырашыў, што, напэўна, нічога асабліва новага я там не адкрыю. З іншага боку, я вітаю, хай беларусы пішуць пра нашу беларушчыну, пра ролю сваёй змагання, але, калі это так шчыльна перамешана з палітычнай канкурэнцыяй, то мяне крышачку адштурхоўвае. Як я разумею, там вялікая частка, вялікі адсотак кнігі прысвечаны таму, каб пакрытыкаваць сённяшніх дэмакратычных лідараў. Это не маё. Калі Беларусь усё ж таки стане вольнай, представим, там, заўтра, праз тыдзень, праз месяц, праз 10 гадоў, якую ролю ты бачыш у вольнай Беларусі? Ты будзеш палітычным дзеячом, не знаю, будзеш адукацыю нейкую праводзіць, ці просто пойдзеш жыць там звычайнае жыццё, в офісе працаваць, ці там яшчэ нешта. Як ты бачыш себя у той Беларусі без Лукашэнкі, якое мы все так марым? Я думаю, што мой досвед, мае інтэлектуальныя здабыткі маглі б яшчэ паслужыць Беларусі у палітыцы. Таму я у новай Беларусі бачу сябе ў палітычным жыцці. Мне хацелася б, каб наша новая Беларусь была краінай, пабудаванай у інтарэсах большасці насельніцтва, а не людзей з вялікімі пасадамі і з вялікімі грашыма. І я лічу, што нам, беларусам, патрэбнае палітычнае кіраўніцтва, якое будзе імкнуцца пераадольваць вот эту кумулятыўную нероўнасць. Бо капіталізм працуе па закону Матфея, так званы закон Матфея, што у каго ёсць, таму і дадасца, у каго няма, таго адымецца і тое, што мае. Так працуе, на жаль, грашовы фінансавы свет. Я не хацеў бы, каб наша Беларусь стала горшым прыкладам дэмакратызацыі, алігархічным, дзе галасы купляюцца, прадаюцца за грошы. І я лічу, што я мог бы за гэта пазмагацца ў будучай Беларусі ў якасці палітыка. За тое, каб мы рэалізоўвалі на практыцы свабоду асобы, сацыяльную справядлівасць і хрысціянскія каштоўнасці. А гэта якая пасада? Дэпутат, прэзідэнт, я не ведаю. Як ты гэта бачыш? Дакладна не прэзідэнт, таму што я ўвогуле супраць прэзідэнцкай рэспублікі. Я думаю, Беларусь гэтага ўжо наелася. Кім я сябе канкрэтна бачу, пакажа час. Што загадваць? Не будзем... Гэты медведь пакуль што яшчэ бегае навокал нас і рыкае, і ваўсю хоча нас укусіць за ўсе мажлівыя месцы, таму дзяліць ягоную шкуру пакуль што рановато. В итоге дедок стал фигурантом сразу 3 уголовных дел. Это активное участие в беспорядках, блокировка транспорта, неповиновение милиции, распространение материалов с призывами на причинение вреда национальной безопасности и незаконные действия в отношении горючих веществ. С учетом представленных гособвинителем доказательств, суд постановил обвинительный приговор – 5 лет колонии общего режима. Што бы ты параіў маладой дзяўчынкі, маладому хлопцу, які зараз знаходзіцца ў Беларусі і толькі пачынае сваё палітычнае жыццё, там яму 16 год, 18. І ён хоча змагацца з рэжымам, бачыць усё гэтыя сваркі, бульбастрачы і цалкам бачыць, што адбываецца ў Беларусі, што зараз ты не выйдзеш з плакатам супраць Лукашэнкі там на плошчу незалежнасці, цябе адразу затрымаюць. Што бы ты яму параіў, як сябе захоўваць, што рабіць яму? Якой бы ты савет даў бы такому? Вось ты сказаў, там маладая дзяўчына ці хлопец, я сябе бачу. Там 17, 16, 17 гадовага, як я далучаюся да анархісцкага руху. Да факта мы яго стваралі, арганізаваны анархісцкі рух у тыя гады. І, канешне, хачу вам сказаць, па-першае, не бойцеся.
Пакіньце страх, таму што тыя рызыкі, якія вы прымаеце падчас удзелу у палітыцы, у змаганні, яны і тыя выдаткі, мажлівыя, яны шматкроць перакрываюцца з гэтым пачуццём прыналежнасці і адчуваннем таго, што ты робіш гісторыю. А кожны хлопец, дзяўчына, якія сёння ў Беларусі падняліся і зрабілі хоць штосьці для змагання з рэжымам, гэта ўсё творцы гісторыі. Гэта трэба ўсведамляць, і як бы не было цяжка, мажліва, там падчас затрымання ці прэсінгу, заўсёды памятаць, што любыя дзеянні супраць дыктатуры сёння гэта гістарычныя дзеянні, нават калі ў моманце вам так не падаецца. Як захаваць сябе? Канешне, малады, кроў кіпіць, хочацца ўсяго і адразу. Устрымайцеся ад неабдуманых крокаў. То бок, кінуцца на амбразуру сёння проста. Не тарапіцеся гэта рабіць. То бок, калі хочаце, калі прям ёсць імпэт, ну тады, канешне, рабіце, так? Але сесці проста зараз вельмі. А на свабодзе ўсё ж такі чалавек прынясе больш карысці. Таму будьце асторожныя. І, канешне, вывучайце досвед папярэдніх пакаленняў змагароў. У нас ужо, на жаль ці на шчасце, вырасла не адно пакаленне змагароў пры Лукашэнцы, так, 32 гады ва ўладзе ўжо, так. І ёсць накоплены досвед, ёсць чым падзяліцца, ёсць што прааналізаваць масіў інфармацыі па кібербяспецы, па актывісцкай бяспецы у сеціве проста грамадны. Калі мы пачыналі свой актывізм, у нас нічога не было. Не было такой брашуры, не было такога тэкста, который б нас навучыў рабі так, і не сядзеш, альбо рабі так, і сядзеш, так? Нічога гэта не было, это ўсё стваралася нашымі рукамі, ўсё стваралася на нашых вачах. Таму, калі ласка, вывучыце гэта ўсё, то бок проста пагугліце, пашукайце просьму інфармацыю ў інтэрнэце і узважце свае сілы. І такая ёсць зноўку, што бы яшчэ параіў, добрая прымаўка, чтоб не падаць пры хадзьбе, бері ношу па сябе. То бок узважце свае сілы, на што вы гатовыя, ці гатовыя вы ў турму, наколькі вы гатовы турму, на які тэрмін. То бок лёгка зрабіць неабдуманы крок, але лепей падумайце, што можна зрабіць на волі. І ёсць такія рэчы, за якія вас ніхто не пасадзіць у турму, але яны суперпалезныя. Перайдзіце на беларускую мову для пачатку. Купіце беларускамоўную кніжку і збярыцеся з сябрамі, проста пачытайце яе па старонцы кожнай. Вось так рабіце штодзённа, разумееце, прамоушн, зніміце беларускамоўны ролік у тык-току. Так, для сваіх сяброў, якія ўсе расійскамоўныя. І паверце, гэта дасць свой плён не меншы, чым там, вобразна кажучы, коктейль Молотава нейкі, так. Таму што коктейль Молотава затушыць лёгка, а перамены ў чалавечым сэрцы, у чалавечай галаве, яны ўжо адбываюцца назаўсёды. А вы любіце Беларусь? Мяркую так. А значыцца, хочаце бачыць яе свабоднай і незалежнай. Краінай, грамадзянінам якой быць не сорамна.